Сегодня у нас у гостях, у Барановичах, один из самых выдатных наших письменников, Владимир Орлов. Давайте повитаем его. Это уже третий визит. Памятаете, мы зустракались и у палаца офицеров, полная зала была. Зустракались в городской библиотеці. Була зустріча громадськості з Владимиром Орловим. Ну а сьогодні ось у нас таких можливостей нема, як таку велику залу зробити. Я думаю, така можливість буде, безумовно. Я з великим задоволенням даю слово нашому славному письменнику Владимиру Орлову. Будь ласка, дар Владимир. Так, кто не набыл книжки, то могут набыть «Имены свободы» и «Диски». Там. Сегодня говорка пойдет, безумовно, про эту лепшую книжку «Имены свободы». Дальше зверну увагу, она починается с нашего человека. Матей Рейтон. Тадеуш. Ну, можно Матей казать, здається. Так что больше за 260 особов змещено. Про выдатная книжка, конечно, будем читать в вольный час, отримовывать асалоду. Ну и Владимир Орлов, ласка, вам слово. Мы тут вот может быть кто-нибудь, кто не боится, со мной еще может сесть. Куда, Віктор, може ще пару здимочків туди зробити? Я був з аудиторією. Ага, добре. Впомінення для натхнення. Добрый день, дорогие сябры. Я вельми радий вас бачить, и знакомых, и незнакомых, может быть, незнакомых еще более. Значит, что до нас долучаются новые люди. И поскольку год, еще можно сказать, только почався, я все-таки хочу вас повиншевать с новым 2009 годом. І згадати віншування, цілу таку поемку, яку нам малим моя бабуля Авгіння читала. І смачно засталося у пам'яті дагэтуль. І я сёлета своїх сяброў, сваякоў віншаваў бабулінымі словамі. І гучало гэта віншаванне ў бабулі прыкладна так. Каб былі здаровыя, як льды калядовыя, вясёлыя, як сваты на вяселлі. Збаў Божа ад пустога коласу, ад рэдкага воласу, ад харчу нязвычнага, ад голасу зычнага, ад цыганскіх вачей, ад паганых рачей, людям добрым шчасця, з рога, а чарту лукаваму дальняя дорога. Гучыць даволі актуальна. Сёння, праз шмат гадоў пасля таго, як бабуля адышла в небесную Беларусь. Вось, ну, і хоць мы уже частку прожили этого года, я вам зычу 365 радостей в этом годе, как у этих радостях было все необходное для такого полнотровного, полновартостного життя, як есть все необходное для наших істотів у найлепших мультивітамінах. Ну і яще я бясконца радий кожнай сустрэчы з чытачамі цяпер уже ў Новым годзе, таму што як бы этих сустрэч магло і не адбыцца, бо
Вот, зусім недавно со мной здарылася такая прыгода. Я был в Лондоне на международном коллоквиуме «Купала колос». Вот, выступал там на тему «Заход поэта з ясной явы, версии Купаловой смерти». Ну и паводле нейкіх неспасцігальных, метафізычных нейкіх законов, вот, ледь сам не зашел з ясной явы, вот, трапил на операционный стол, мое сердце перенесло операцию, але доктора кажут, что все скончилось добро, тому вот сегодня мы с вами. У меня в руках новая моя книга, якая вышла недавно за другим выданнем, удакладненым. Эта книга называется «Имёны свободы», и я уже шмат городов и местечек у Беларуси объехал з ёю яшчэ летась, и вот упершыню эта книга разом со мной у Барановичах. Эта книга вельми дорогая мне, потому что она запатрабавала ад мяне і шмат часу, шмат намаганняў. Я з сотнямі людзей сустракаўся, або прынамсі меў размовы ці ліставанне у час працы над гэтай кнігай. Гэтая кніга нарадзілася з маёй глыбокай незгоды з той думкай, што нібыта незалежнасць на нас, беларусаў, на наш край звалілася ў 91 годзе аднекуль з неба. Нібыта мы, беларусы, былі такія заўсёды толерантныя, аж да соннай пакорлівасці, што ніколі не змагаліся за незалежнасць і волю гэтай зямлі, а толькі з удзячнасцю прымалі любую ўладу. Я, безумоўна, маючы гістарычную адукацыю, ведаў, што гэта не так, як ведаеце, што гэта не так і вы. Але праца над кнігай яшчэ больш пераканала мяне у тым, што ва ўсе часы, пачынаючы з таго, як радзіма нашых продкаў, Вялікае княства Літоўскае, было акупавана расійскімі войскамі і далучанае да царской імперії при канцы 18 стагоддзя, ніколі на наших землях не спынялася барацьба за тое, каб вырвацца з абдымку імперіі, каб вярнуць незалежнасць нашай зямлі. Спачатку гэта было змаганне за незалежнасць Вялікага княства Літоўскае, Рэчы Паспалітай, часткаю якой было Вялікае княства. А затым, з сярэдзіны 19 стагоддзя, з часоў паўстання Каліноўскага, гэтае змаганне пачало перарастаць у барацьбу ўжо за Беларусь. І героямі маёй кнігі сталі людзі самых розных заняткаў, самых розных перакананняў, людзі рознага лёсу, але усіх іх аб'ядноўвала імкненне да свабоды. У самых розных вымярэннях і ўвасабленнях гэта паняцця. Гэта былі людзі, якія змагаліся за свабоду нашай краіны, за свабоду творчасці, за свабоду веравызнання. І яшчэ адным крытэрыем для адбору маіх герояў было тое, што гэта былі не проста людзі вядомыя альбо вядомыя толькі вузкаму колу сваіх сяброў, блізкіх, але гэта былі людзі, якія нейкім чынам сваім прыкладам, сваім лёсам, звычайна не самым светлым, паўплывалі на мою свядомасць, на мой характар,
от пачынаючы з тых часоў, калі я усвядоміў сябе не проста ужо не савецкім хлопчыкам Вовам, а беларусам Владзімірам Орловым. Ну і гэтая кніга таксама пра тых, каго ўжо няма з намі, чый лёс набыў, скажем так, завершанасць, чый зямны шлях ужо скончыўся. У гэтай кнізе паўстанцы, дзеячы БНР і БССР, лёс іх, дарэчы, быў аднолькава трагічны, калі казаць пра 30-е гады. Тут шмат маіх калегаў, літаратараў, тут палітыкі, журналісты, людзі мастацтва. І гэтая кніга вырасла з радыёпраграмы «Імёны свабоды», якую я вёў 15 месяцаў штодня на хвалях беларускай службы «Радыё Свабода» у 2006-2007 годзе. Хтосьці памятае гэтую праграму. Мы, дарэчы, не адразу выбралі яе назву, яна таксама называлася «Імёны свабоды». Абмяркоўваліся такія назвы, як Легіён свабоды, Ордэн свабоды. Дарэчы, у некаторых краінах ёсць Ордэн свабоды. Можа быць, калі-небудзь і ў Беларусі будзе Ордэн свабоды. Я ўпэўнены, што мае героі, напэўна, большасць з іх абсалютна вартыя, каб быць узнагароджанымі гэтым ордэнам. Быў яшчэ такі варыянт назвы «Рыцары свабоды», але я падумаў, што свабода все-таки не прыйдзе, калі ў яе будуць толькі рыцары. Ёй трэба сярод усіх іншых і проста чарнарабочыя свабоды. І тут ёсць і такія героі. Ну і праграма доўжылася ў эфіры всяго 2 хвіліны 15 секундаў. Максімум гэта прывучыла мяне да вельмі такого лаканічнага выкладу сваіх думак, сваіх поглядаў на герояў. І таму кніжка таксама выглядае лаканічнай, кожнаму герою прысвечана всяго 2 старонкі, на якой змясціўся не толькі тэкст, але біяграфічныя звесткі і фотаздымак майго аўтара, майго героя. Ну і зараз я хочу прапанаваць вам зрабіць такое невялікае падарожжа па выбраных старонках былой радыёперадачы і сённяшняй кнігі. Ну і, можа быць, перш чым пачаць гэтае падарожжа, паколькі ўжо, напэўна, все сабраліся, я хочу выказаць шчырую падзяку за магчымасць з вами сустрэцца гаспадару Віктару Васильевичу, з якім мы вже давно знаёмыя. Дзякуй, гаспадар Віктар, я думаю, што гэта не апошняя сустрэча ў Барановичах. Хочу, безумоўна, выказаць сардэчную падзяку гаспадару гэтых сценаў, айцу Яўгену, ягонай жонцы Любові, гэта ўвогуле бацькі-героі, як вы ведаеце. Трэба з іх браць прыклад, каб колькасць беларусаў не змяншалася кожны год на 20 000, по-моему, она столькі павялічвалася. І хочу сказаць дзякуй Сержуку Бахуну, які ў нас за штарном машыны, які нас прывёз сюды. Сержука, відаць, шмат хто з вас ведае, як яшчэ зусім недаўняга моладзевага лідару, аднаго з кіраўнікоў маладога фронту. Так што шчыры дзякуй вам. Ну і всім, хто стварае такую вёслую атмасферу в гэтых, хоць і цесных, але вельмі утульных сценах. Моя кніжка пачынаецца з... Дарэчы, паколькі мы, можна сказаць, сустракаемся з вами ў храме, я хочу сказаць, што па маіх падліках гэта 11-я сустрэча ў храмах. Я выступаў у каталіцкіх храмах і у кляштарах, а таксама некалькі разоў у
протестантских храмах. Ну, склалося так, что якби православные храмы не отчиняли двери для таких зустріч, хоч серед моїх героїв есть и православные церковные деячи, покутники за веру. Правда, я выступал у Витебской епархиальной учельни православной, или мы там только арендовали залу. Книга починається з оповіду про, можна сказати, вашого земляка Тадеуша Рейтона. І, напевно, принаймні про трьох героїв моєї книги я прочитаю цілком ці короткі тексти. Тадеуш Рейтон, дата його народження невідома, хрещений він був 20 жнивня 1742 года у вёсцы Грушевка, это теперь Ляховицкий район, там сам был похованный в 1780 году. У лёсавызначальныя для дзяржавы моманты заўсёды знаходзяцца асобы, якія не скараюцца і ў самых безнадзейных абставінах. Няхай іх змаганне не мае шансаў на поспех, але яно заўсёды мае шанец стаць прыкладам дзеля працягу. Галоўныя рысы характару Тадеуша, гарачы патрыятызм і надзвычай высокае пачуццё ліцвінскага гонару на ўсю поўніцу выявіліся яшчэ ў раннім юнацтве у віленскім калегіуме айцоў-езуітаў. Калі шкаляры, падзяліўшыся на ліцвінаў ды маскалёў, гулялі ў вайну і Рейтону выпадала быць ліцвінам, ён заўсёды апынаўся ў ліку пераможцаў. Праз колькі гадоў ён убачыць у доме сваёй нарачонай партрэт расійскага імператара Петра I і адразу абвесціць пра намер адмовіцца ад шлюбу. Тым часам дзяржаўны лёс радзімы нашых продкаў апынуўся пад пагрозаю. Патрыятычныя сілы стварылі ў 1768 узброенае аб'яднанне, вядомае як Барская канфедэрацыя. Цягам 4 гадоў Рейтон ваяваў у шэрагах тых, хто імкнуўся пазбавіць Вялікае княства Літоўскае ад ганебнага расійскага пратэктарату. 1772 год стаўся для дзяржавы чорным. Расія, Аўстрыя і Прусія учынілі першы падзел Рэчы Паспалітай. Усходнія беларускія землі апынуліся ў кіпцюрах дзвюхгаловага арла. Пад ціскам Расіі вялікі князь і кароль Станіслав Аўгуст даў згоду сабраць сойм, каб узаконіць падзел. Дэпутат, альбо, як тады казалі, пасол ад Наваградскага павету Рейтон атрымаў катэгарычную інструкцыю падрабаваць безумоўнай эвакуацыі расійскіх войскаў з абшару Вялікага княства. На сойме Тадеуша падтрымліваюць адзінкі. Толькі за згоду пакінуць залю яму прапануюць 2000 дукатаў. У адказ Тадеуш выхоплівае шаблю. Асабліва драматычны характар падзеі набываюць у часе патрыятычнай прамовы другога наваградскага пасла Самуэля Корсака. Калі дэпутаты-здраднікі пачалі выходзіць з залі, Тадеуш лёг крыжам перад дзвярыма і закрычаў: «Забіце мяне, але не забівайце бацькаўшчыны». Назаўтра расійскі пасланнік выставіў вялікаму князю і каралю ультыматум: альбо падпарадкаванне, альбо ўвядзенне ў Варшаву 50-тысячнага войска. Даведаўшыся пра здраду караля, залю пакінулі апошнія абаронцы незалежнасці, апрача Рейтона, Корсака і менскага дэпутата Богушевіча. Тадеуш адмовіўся ад ежы, або, кажучы сучаснай моваю, абвясціў галадоўку. Неверагоднае напружанне тых дзён не мінулася бясследна. Рейтон апынуўся ва ўладзе цяжкай хваробы. Рэшту жыцця яму было наканавана бавіць у роднай Грушыўцы. Сучаснікі лічылі Тадеуша Рейтона нацыянальным героем. Вяртанне яго постаці ў нашу гістарычную свядомасць адбылося толькі ў 1990-е. Штогод у Грушыўцы ладзіцца фэст памяці герояў, людзей з Лукашэнкаўскай палаты прадстаўнікоў ці Савету Рэспублікі там ні разу не заўважалі. Пасля Тадеуша Рейтона колькі дзесяткаў сторонак у кнізе адведзена ўдзельнікам паўстання першага нашага нацыянальна-вызвольнага паўстання на чале з Тадеушам Касцюшкам, які прыйшоў на свет таксама недалёка ад вашых мясцінаў.
Потым тут аповеды пра паўстанцаў 1831 года і сярод іх партрэтаў эсэ пра Эмілію Плятар, беларускую Жанну Дарк. Калі вы бывалі ў Варшаве, то, відаць, памятаеце, што адна з цэнтральных яе вуліц называецца імем графіні Эміліі Плятар, і палякі вам абавязкова скажуць, што это польская Жанна Дарк, хоць яна, я не ведаю, ці бывала яна калі-небудзь у Польшчы. Адам Міцкевіч, напрыклад, 2 месяцы в этнічнай Польшчы быў за сваё жыццё, але у кожным разе стварыла свой паўстанцкі аддзел і ваявала Эмілія Плятар вельмі далёка, за сотні кіламетраў ад Польшчы. І яна ў маім уяўленні у тым шэрагу жанчын нашай зямлі, які пачынаецца з Рагнеды і Ефрасіні Полацкай. Увогуле, жанчыны адыгралі ў нашай гісторыі выключную ролю. Я вось часам думаю, калі б Рагнедзе не хапіла мужнасці, і яна б у тую апісаную, значыць, у летапісах ноч не взяла б у руки меч, каб адпомсціць Уладзіміру за спаленый Полацк, за заняволеную бацькаўшчыну, Полацкае княства. Што было б у нашай гісторыі? Уладзімір, які, як вядома, прачнуўся, адхіліў яе руку. Уладзімір не выслаў б яе з Ізяславам назад на бацькаўшчыну. Ізяслав не вярнуўся б у Полацк, не стаў полацкім князем, Полацк не аднавіў незалежнасці ад Кіева. Можа быць, цяпер і не было б на палітычнай мапе свету краіны, якая называецца Рэспубліка Беларусь. Так што Эмілія Плятар з гэтага шэрагу, які пачынаецца з гэтых летапісных яшчэ імёнаў. Затым у маёй кнізе ідзе шэраг аповедаў пра паўстанцаў 1863 года, натуральна, сярод герояў і Кастусь Каліноўскі, яго паплечнікі, і сярод змагароў 1863 года Адам Пусловскі, які прыйшоў на свет і пахаваны на Ваградчыне. Гэты лёс трагічны і унікальны ў сваім трагізме тым, што Адам Пусловскі ўдзельнічаў у паўстанні ўсяго некалькі гадзін. Уранні ён выехаў з маёнтка на чале узброенага аддзелу, ён вёз сцяг гэтага аддзелу. Ужо ўвечары ён трапіў у палон, і ён за некалькі гадзін удзелу ў паўстанні быў па загаду Мурав'ёва-Вешальніка расстраляны у Наваградку. Ведаеце, мне не вельмі падабаецца тое, як некаторыя нашы аўтары часам з замілаваннем пішуць, колькі славутых людзей Беларусь дала суседнім народам. Мне больш падабаецца чытаць пра тых, каго наша зямля якраз не аддала чужым народам, хай сабе суседнім, у сілу розных гістарычных прычынаў. А якраз мяне больш вабіць лёсы тых прадстаўнікоў іншых народаў, якіх Беларусь прыцягнула у поле сваёй культуры, сваёй гісторыі і зрабіла нашымі героямі. І от сярод такіх асобаў ёсць, скажам, і героі маёй кнігі, і калі казаць пра 19 стагоддзя, пра паўстанні, то сярод такіх герояў Ахіл Банольдзі, італьянец, народжаны в Барселоне, сталіцы Каталоніі, які стаў адным з кіраўнікоў паўстання 1863 года, і які потым апынуўся ў эміграцыі і памёр ад ранаў у
часы парижской коммуны, командуючи таксама військовым аддзелам і спеваючи песни у перапынках паміж баямі на некалькіх мовах, у тым ліку і беларускія народныя песні, бо ён быў знаёмы добра са Станіславом Манюшкам і вельмі любіў якраз выконваць беларускія песні, калі жыў у Вільні. Ну а потым, як мы ведаем, надыходзіць беларускае нацыянальнае адраджэнне, і вяршыняй якога стаў дзень 25 сакавіка 1918 году, калі была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта, безумоўна, галоўная дата ў нашай гісторыі 20 стагоддзя. Беларусы зноў сталі дзяржаўным народам у той дзень, цяпер ужо пад сваёй сённяшняй назвай. І сярод герояў маёй кнігі айцы БНР Вацлаў Ластоўскі, Іван Луцкевіч, Палута Будунова, Кастусь Езавітаў, іх паплечнікі і, безумоўна, Антон Луцкевіч, якому літаральна днямі 29 студзеня гэтага года споўнілася 125 гадоў, калі ён дажыў до наших дзён. Я хочу і тэкст пра Антона Луцкевіча таксама прачытаць. Ён нарадзіўся ў Шаўлях, цяпер это Шаўляй, у Літве, і ў 42 годзе памёр на перасыльным пункце Аткарск у Саратаўскай вобласці, Расія. Месца пахавання невядомае. Тут вельмі шмат такіх запісаў у біяграфічных звестках. Месца пахавання невядомае. Але вядома, што яно ў Расіі. Гаворка, безумоўна, ідзе пра ахвяры тых страшных сталінскіх гадоў, нават дзесяцігоддзяў. Мяне заўсёды пачынае як бы крыху заводзіць вот это вот слово сталінскія рэпрэсіі. Гэта, ведаеце, гэта все-таки эвфемізм рэпрэсіі. Трэба казаць пра тэрор, пра генацыд сапраўдны. Калі мы гаворым пра маштабы гэтых так званых рэпрэсій. І калі мы гаворым пра Беларусь, то тут проста ажыццяўляўся сапраўдны генацыд у дачыненні да цэлых вялікіх сацыяльных групаў, да заможнае сялянства, да нацыянальнай інтэлігенцыі, увогуле да элітаў нацыянальна арыентаваных, і якія вынішчаліся амаль цалкам. Ну, дастаткова сказаць, што, скажам, калі все пазнаецца ў параўнанні, калі скажем, сказаць пра маіх калегаў-літаратараў, у Расійскай Федэрацыі ахвярамі гэтых так званых рэпрэсій стала 20% сяброў Саюза пісьменнікаў. 20 кожны пяты, таксама страшная лічба. Але як гэта выглядала ў Беларусі? А ў Беларусі у 30-м годзе было 700 літаратараў, якія ўваходзілі у розныя асацыяцыі суполкі літаратурныя, а ў 39-м на волі засталося 7. Это не 20%, а это 99 практычна. 700 і 7, як кажуць, адчуйце розніцу. І вы, безумоўна, ведаеце такое імя, такое прозвішча славутае ў нашай гісторыі, як Гарэцкі. Сярод герояў маёй кнігі Максім Гарэцкі, у якого таксама напісана ў біяграфічных звестках, што месца пахавання невядомае. Добра вядомае сёння імя ў Беларусі Радзіма Гарэцкага, пляменніка Максіма, наша выдатнага навукоўцы.
грамадскага дзеяча. Так вось ён звярнуўся не так давно у ФСБ России з запытам пра месца пахавання, значит, свайго дзядзькі, і атрымаў вельмі цікавы адказ. В отказе написано: место захоронения Россия. И после вот так черным по белому, после этого мне сапраўды Россия является некой велизарной братней могилой для лепших сынов нашей земли, вот, починаючи с тих часов Костюшковского повстания. Ну вот такое, для такого не самого лиричного отступления я прочитаю про Антона Луцкевича, для якого месцем пахавання так само стала Россия. Разом с братом Иваном ён вернул белорусам статус народу державного. Сын повстанца 1863 года, змагара за Речь Посполитую, ён зрабіўся барацьбітом за незалежную Беларусь. Галоўны ідэолог нашей першай палітычнай партыі грамады. Адзін з заснавальнікаў першых легальных беларускіх газетаў «Наша доля» і «Наша ніва». Аўтар канцэпцыі злучаных штатаў ад Балтыйскага да Чорнага мора. Напярэдадні векапомнае паседжанне Рады БНР, што адбылося ў ноч 24-25 сакавіка 1918 года, менавіта Антон Луцкевич стаў ініцыятарам абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ён, дарэчы, і быў аўтарам трэцяй устаўнай граматы БНР. А неўзабаве Антон узначаліў яе ўрад. Ён жа быў аўтарам, так, ну это я уже сказаў. Выключныя заслугі належаць Луцкевичу і ў ягоных іпастасях гісторыка і літаратара, найталенавіцейшага публіцыста заходняй Беларусі, які паводле назову радавога шляхецкага гербу ўзяў сабе псевданім Антон Навіна. Ён, як рыба ў вадзе, пачуваўся ў тэкстах Францішка Скарыны і працягваў ягоную справу, перакладаючы біблійныя кнігі ўжо на сучасную беларускую мову. Луцкевич працаваў у Віленскай беларускай гімназіі, але яго, аўтара бліскучых даследаванняў, польскія цэрберы адукацыі пазбавілі права выкладаць родную літаратуру як недастаткова кваліфікаванага. У верасні 1939-го у зале беларускай гімназіі адбывалася афіцыйная ўрачыстасць з нагоды далучэння Вільні да Беларусі на векі вякоў. Луцкевич ведаў, што такое сталінская дыктатура, але дзеля беларускай справы паспрабаваў шукаць кампрамісу з бальшавікамі. Яго выступ пра новыя далягляды беларускай культуры паблажліва слухаў кіраўнік савецкай адміністрацыі Іван Клімов. Ён яшчэ не ведаў, што Масква неўзабаве перадасць Вільню Літве, але ўжо бачыў складзены НКВД спіс на арышты віленскіх беларускіх дзеячаў. У цяперашняй Беларусі, якой без Антона Луцкевича яго паплечнікаў магло б не быць на мапе свету, ягонае імя на афіцыйным узроўні, а ніяк не ушанаванае. Вельмі дарагое мне эсэ пра жанчыну, якая ўсё жыццё заставалася грамадзянкай Беларускай Народнай Рэспублікі, Ларысу Геніюш, якая просто была для нас беззаганным маральным аўтарытэтам у часы майго студэнцкага юнацтва і пазней. Мы яе называлі ў канспірацыйных мэтах бабуля, у лістах, у тэлефонных размовах, ездзілі да яе, я выступаў на яе пахаванні, за што мне потым доўга помсцілі літаратуразнаўцы у цывільным. Я баюся захапіцца і шмат гаварыць пра сваіх герояў. Сярод маіх герояў і людзі, якія здаваліся свайму атачэнню і ўвогуле, можа быць, усяму нашаму грамадству людзьмі паспяховымі, задаволенымі сваім лёсам, але насамрэч у іх білася таксама
вольнолюбивое сердце. И вот сярод таких моих героев композитор Евген Глебов. Безумоўна, вядомый вам по ягоных музычных творах, скажем, вось эту яго пьесу для эстрадного оркестра «Золотая осень» и так само пьесу «Ночный дилижанс», напевно, сотни разов, калі не тысячи, белорусское радио паўтарае. Я вот с дзяцінства ведаю этой мелодии. Ну, апроч таго, ён быў аўтарам сімфоній, канцэртаў, сюіт, араторый, балетаў, курган, альпійская балада, Тыль-Леншпігель. І ставіліся гэтыя творы ў розных краінах тады яшчэ ў савецкія часы, што было адзнакай сапраўднага таленту і заслуг у мастацтве. І нягледзячы на тое, што ён быў адзначаны самымі рознымі прэміямі і іншымі дзяржаўнымі ўзнагародамі, ён ніколі не публічна не выяўляў такой лаяльнасці перад уладамі. Ва ўсе часы ён адкрыта сябраваў з Васілём Быкавым, тыя часы, калі Васіль Быкаў быў в апале. І вось стаўленне кампазітара Глебова да улады вельмі цудоўна ілюстравалася ў гісторыі пра яго віншаванне 70-годдзям. Гэта не раз я згадваў у розных сваіх інтэрв'ю, публікацыях, як узор такого нязводнага беларускага гумару. Ну, бо Глебов нарадзіўся ў Рославе, это Смаленшчына, але это этнічная Беларусь. Ён быў па натуры сваёй, па светапогляду, па менталітэту беларусу. Ну вот, калі яму спомнілася 70 гадоў, значит, з букетам ад прэзідэнта да Глебова, які пасля інсульту страціў зрок, але не пачуццё гумару, з'явіўся тагачасны намеснік кіраўніка прэзідэнцкай адміністрацыі Іван Пашкевіч. Прэзідэнт цэніць вас, і я яго цэню. Такі дыалог адбываецца. Прэзідэнт паважае вас, і я яго паважаю. Прэзідэнт любіць вашы балеты, і я яго балеты люблю. Нікога не абражаючи, не награбаючи разом. Зусім на порозі якби земного життя. Безумовно, сярод моих героев и Владимир Караткевич, один из литературных наставников, можно сказать, был количество для нас амаль Богом. Дякуючи его книгам, мы в студентские годы насуперак нашим подручникам, затверженным в Москве, открывали для себя сапраўдную историю Беларуси. Вот. И я так само фрагментик эссе про Караткевича вам прочитаю. На святкаванні 75-годдзя Караткевича ў Оршы у музеі пісьменніка, створаным, дарэчы, у колішняй радзільні, дзе той з'явіўся на свет, да мяне падышоў чалавек з некіпкім абліччам. «Вы Орлов», — сказал ён, — «я мусил погодиться. Я уже 2 дня наблюдаю за вами, и вы постоянно чем-то недовольны». Я сапраўды быў незадаволены. Да прыкладу тым, што шмат каго з жывых сяброў і добрых знаёмых Караткевіча на яго на юбілей проста не паклікалі. А калі запрасілі, дык не давалі слова. Я Орлов. А хто вы такі, в сваю чаргу пацікавіўся я? Учаснік юбілейных торжеств. Не збянтэжыўшыся, адрэкамендаваўся мой суразмовец. Думаю, што яны, гэтыя участнікі торжеств, як и я сам, они не сомневались, з якой Беларусью был бы Владимир Караткевич, каб дожил до сённяшних дзён. Один з замежных гостей навукоўцаў выказаў тады ў Оршы думку, што каб Бог не паслаў беларусам Караткевича, на мапе свету могло б быць цяпер на одну краіну меней. Тут можна падыскутаваць, але не падлягае сумневу, што без яго мы былі б іншыя. Ну і, як
бы завершим подорожжа по сторонках книги «Имен и свободы» оповедом про чоловіка, який адыграў у маім жыцці, відаць, самую галоўную ролю в сэнсе фармавання светапогляду, прарастання беларуска-генетычна закладзенай, відаць, зерняці у маёй душы. Гэта моя бабуля по маминой линии Евгения Денисова, якая народилася каля 1890 года у вёсцы Капуситац, цяпер это Шкловский район, это за 2 километра от Александрии, так что я вот калісьці под крылом бабули там рос по маминой вёсцы по полгода до школы, потом на 3 месяца меня туда возили. Евгения Денисова. Она была доброй ведьмаркой. Вучила меня не спать, коли седая солнце, и не любиться с девками в житии в красках. Бо кольки колосов зломит, столько людей от голоду сканая, а кольки красок звянет, столько деток на свет не народится. И натаемно охрестила нас сестричкой Таней, детей прокурора и наставницы у Копасской церкви, той самой, где чамусьці не похрестили малого Сашу Лукашенко. И купила нам сребные крыжики, які потом скрала, отъезжаючи по комсомольской путевце на целину нашей няньки. И наказала, что не можна хлусить, бо почує святый Микола доброзор и будет сикаться в ночи. А коли районный начальник, что однойче квартировал в бабулиной хате, загадал снять иконы, то почув расучий с намеком отказ. Яны в тебе есть и не просить. Бабуля Евгения была маминой мамой и вдовой деда Максима, ворога народу, расстрелянного за сталинским часом в могилевских карьерах. Хоть про гэта я тогда ничего не ведал. Яна неписьменная. Усё жыццё ставила в колгасных ведомостях крыжики, але мне здаецца, что я сустракал на своем шляху не шмат людей, адукаванейшых за яе. Бабуля была моей першей и наилепшей наставницей белорусской мовы и першей наставницей истории. Она рассказывала про доброго пана с соседней вёски, в якого служила в молодости покаёвкой, які меў вясёлае ці то прозвішча, ці то мянушку Брынка. И про першых старшынів тамтэйшага калгасу, якіх по-вулічнаму называли Равло и, перапрашаю, Галасрака. Яна повідала про партизанов, кто приходили забирать схованную в сене бабулиную мамину с сестричками коровку, кормительку, а летая все разумеючи, стоило дыхание и не выдала себе. От бабы Евгении я атрымаў першую, яшчэ не усвядомленную прищепку правды и вольнодумства. Яна народила в моей души здоровый скепсис до того, что от видна до видна гучала тады з прибитого на слупе каля яе хаты хрипатого радиорепродуктора. «Догоним, догоним», казала бабуля, чуючи бясконцае звягання, про необходность догнать и перагнать Америку. Босом бегче лягчей. И на упершыню познаёмила мяне 7-гадовага со смерцю. Калі бабулина сердце спынилось, я побег на поле подсёта. Бабушка заснула, перапытывали яны. А я сквозь слезы, але твердо сказал, не заснула, а померла. Таемную бабулину силу я отчуваю теперь, амаль праз паўстагоддзя. В любой момент я могу легко выкликать в памяти не только ее твар, але и голос, ходу, отчувание иной сухой моцной руки, что выводила внука в великий, дивосный и страшный свет. Без яе не было б мяне, вандроўнікам просторы и часе. Без яе не было б письменника Владимира Орлова, а значит и гэтая книга. Дякую. Я думаю, что вы можете рыхтаваць свои пытанні, можете написать, хоть у нас такая аудитория утульная, что можно вместе, безумовно, задавать будет. А я еще несколько слов скажу про свою книгу. Один
з рэцэнзентаў напісаў пра яе як пра кнігу бясконца трагічную. А вось я з ім рашуча не згодны. Ты можешь фотоапарат у вас так? Тады, можа быць, яшчэ пару здымачкаў там працэсе зробіце, добра? Не натхняе эта аура наша сённяшняя. А я глыбока не згодны з тым, што гэта кніга трагічная. Для мяне гэтая кніга аптымістычная. Па-першае, аптымістамі па жыцці, па светапогляду была абсалютная большасць маіх герояў. Я думаю, каб яны былі чорнымі песімістамі, яны б не здолелі здзейсніць у сваім жыцці тое, што яны здзейснілі. Трэба было быць аптымістам, каб браць у рукі зброю, кідаць выклік тады ў 19 стагоддзе велізарнай імперіі, рэгулярнай арміі. Трэба было быць аптымістамі, каб ствараць Беларускую народную рэспубліку. Трэба было быць аптымістамі, каб паверыць у беларусізацыю тады ў 20-е гады. І для мяне гэта кніга таксама аптымістычная, таму што мае героі былі надзеленыя і пачуццём гумару, іроніі, самаіроніі. І я думаю, што менавіта гэтае пачуццё, скажам, ім дапамагала ў самых нечалавечых умовах. Напрыклад, краязнаўца, гісторык Даніла Васілеўскі, арыштаваны ў 30-е гады, ён адмаўляўся падпісваць прызнанні, нават калі яго вешалі за ногі да крука, ушрубаванага ў столь, давалі яму там асадку ў рукі і спускалі над сталом, дзе лежала ўжо яго прызнанне тым, што ён вораг народа. Ён увесь час сцвярджаў, што ён меў намер са сваімі паплечнікамі далучыць Беларусь да Індыі. І ўрэшце цярпення, не губляючы гэта пачуцця гумару, цярпення следчых скончылася. Яму, конечно, адбілі все, што можна было адбіць найперш смерці, але яго все-таки выпусцілі на волю. Ён пражыў яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў. Проста ўжо вымушаны быў родныя мясціны пакінуць. А вось і завершыў свой шлях у Феадосіі. А вось. І я думаю, што некаторыя мае героі проста з добрай усмешкай прачыталі б тое, што я пра іх напісаў. І, напрыклад, паэт і такі наш грамадскі дзеяч Алесь Емельянаў, які быў літкансультантам у Саюзе пісьменнікаў на пачатку 90-х, і ў кабінеце, в якога там збіраўся аргкамітэт БНФ і іншых арганізацый тады. Я думаю, што Алесь просто парагатаў, калі даведаўся, што памершы ў 2005-м, ён на выбарах 2006 здолеў прагаласаваць яшчэ. Власнаручна распісацца, што высветліла яго дачка Міхаліна, якая прыйшла таксама галасаваць. Але найперш гэтая кніга для мяне аптымістычная, таму што яна сведчыць, што нас, тых, хто для каго наша радзіма, яе незалежнасць, гэта найвышэйшая каштоўнасць, тых, хто гатовы шмат чым ахвяраваць, а часам і жыццём дзеля Беларусі, нас ва ўсе часы было шмат. Вельмі значна больш, чым часам можа здавацца ў хвіліны роспачы і паняверкі. І сярод маіх герояў ёсць тут дзесяткі святароў, дарэчы, розных канфесій, і сярод іх ёсць каталіцкі святар, монах, айцец Казімір Смулька. Ён скончыў свой жыццёвы шлях у марыянскім кляштары на этнічнай Беларусі, у Беласточчыне, у мястэчку Скурац. І ў памяці братоў марыянаў гэтага кляштару ён застаўся не толькі таму, што ён быў чалавекам, які страціў зрок, але ён
ведаў Евангелие на памяць, ён праводзіў імшу для сляпых бліскучы, ён спавядаў сляпых. Ён застаўся яшчэ у памяці братоў, таму што ў яго кельі увесь час працаваў радыёпрыймач, настроены на хвалі беларускай службы радыё «Свабода». І калі ў яго пыталіся: «Отец Казімір, чаму ты ніколі не выключаеш радыё?» Ён адказваў: «Я баюся прапусціць навіну, што Беларусь стала вольная». Ён не дажыў да гэтай навіны, але мы з вами дажылі, і у нашых, я думаю, сілах убачыць вось у 21 стагоддзі тую Беларусь, якая нам, можа быць, пакуль толькі сніцца. Ну, вось што я хацеў сказаць пра сваю кнігу. І ведаеце, яшчэ тут яе выдаўцы, кніжка выйшла ў серыі беларускай службы радыё «Свабода», яны склалі даволі дасціпную маю в канцы кнігі біяграфічную даведку. Можа быць, для тых, хто не вельмі са мной знаёмы, я таксама прачытаю пару абзацаў. Владимир Орлов нарадзіўся ў Полацку, год змяі паводле ўсходняга календара, год смерці Сталіна паводле календара савецкага. У дзяцінстве марыў стаць дзяўчынкай, потым водалазам, патолагаанатамам, журналістам, шпіёнам. Вучыўся на гістарычным факультэце БДУ, якому ўдзячны не за атрыманыя веды з беларускай мінуўшчыны, а за разуменне таго, што якраз гэтых ведаў студэнтам там і не давалі. Першыя творы надрукаваў студэнцкіх самвыдавецкіх альманахах «Блакітны ліхтар» і «Мілавіца», пасля чаго мусіў пазнаёміцца з літаратуразнаўцамі ў цывільным. Працаваў настаўнікам, журналістам, рэдактарам выдавецтва «Мастацкая літаратура». Адкуль в 1997 годзе быў звольнены за выпуск исторической и другой сомнительной литературы. Цитата с загадом. Вот. Ну, тут про мои книги, далее заговорками там перелічваюцца. Марыць, каб яго на эсэ «Незалежнасць гэта», написанное в 90-м годзе и перакладзенае более чем на 20 моваў, нарэшце страціла актуальнасць. Вот. Это для тых, с кем мы были незнаёмыя на сёння. Ну, может быть, я пачну адказваць на ваши пытанні, але яшчэ, напэўна, варта сказаць некалькі слоў, што мы прывезлі сёння не толькі кніжку «Імёны свабоды», але і цэлую бібліятэчку маіх аўдыакніжак. Вось, як бы гэта такім выглядае сапраўдным дзівам. Цягам года выйшла 7 маіх кніжак у аўдыафармаце. Вось, адной з іх аповесці «Час чумы» ўжо няма, яна выйдзе новым накладам, а 6 кніжак мы привезлі. Сёння іх там можна набыць. Гэта кніжкі «Адкуль наш род». Я пра кожную, можа быць, 2 слова скажу. Книжка «Адкуль наш род» шмат кому з вас знаёмая по папяровому формату. Вот, вось яна, я могу ее показать. Вот, эта книжка своеасаблівым можа служыць падручнікам з гісторыі Беларусі. Вот, гісторыя падаецца тут праз асобы наших вядомых дзеячоў. Вот, книжка «Адкуль наш род», якую я сам запісаў, уяўляе сабой мультымедыйны праект. Яе можна слухаць, а таксама можна чытаць і глядзець ілюстрацыі на экране кампутера. Вось, таксама выйшла моя кніжка «Таямніцы полацкай гісторыі», кніжка «Сны імператара», у «Снах імператара» гістарычныя мастацкія творы, кніжка «Ордэн белай мышы». Гэта такое выбранае з 2 кніжак «Сланы Ганнібала» і «Ордэн белай мышы». Вось, кніжка «Паром праз Ле-Манш» сабрала мае вершы. Вось, і кніжка «Паўстанцы», усе яны ёсць там у Сержука. Кніжка «Паўстанцы» унікальная тым, што яна не існавала ў папяровым фармаце. Яна адразу нарадзілася аўдыакніжка. Відаць, потым выйдзе кніжка ў папяровым фармаце, а назва яе гаворыць сама за сябе. Гэта кніжка пра паўстанцаў, пачынаючы з паўстання Касцюшкі і да слуцкага збройнага
чину. Ну, і, може бути, вам буде цікаво довідатися, що я спочатку доволі скептично ставився до ідеї аудіокнижок і до тих, хто нешта бесконца слухає про плеєри, там у метро, в автобусах, недзе на вулиці просто ідучи. Але однойчі, коли я плавав в басейні, звернув увагу на чоловіка, який по паралельній со мною дорожці знов плавав, і він з яким таким сучасним плеєром, з яким можна було плавати. Він приходив в басейн, і коли я його поцікавився, яку музику він слухає, чи, може бути, яку мову він вчить, він сказав мені, я читаю книжки таким чином, от пропливаючи свої 2 кілометри. Після цього я задумався, ось, і вирішив, що, видать, це варта справа, тим більше, що у мене були такі пропанови, і більшість з цих книг я записав своїм власним голосом. Ось, самая довгая книжка «Таємниці полоцької історії», там амаль 20 годин. І я переконався тепер, що некоторые з моїх сябров і знайомих тільки дякуючи виходу книжок в аудіоформаті нарешті з ними познайомилися. Бо вони говорили, слухай, Володя, ну книжка от «Таємниці полоцької історії», тепер вони вже казали, раніше не робили вигляд, що прочитали, а тепер, кажуть, видали 500 сторонок. Ну тяжко читати, такий тем життя. Вот. Ну, місто там, що цікавило, я знаходив, там відповідний розділ, читав, а тепер їду в машині, поставлю, от там їздив кудись в Краков, з Кракова і всю твою книжку прочитав. Тепер от з чистим сумлінням можу сказати, що прочитав «Таємниці полоцької історії».